Падобныя сустрэчы ў Брэсце праходзяць штогод. Прадстаўнік ААН наведвае абласны цэнтр, каб паразмаўляць з бежанцамі, прадстаўнікамі ўлады, валанцёрамі, усімі, каго так ці інакш хвалюе гэта праблема. На пачатак мая ў Беларусі было зарэгістравана каля 1000 бежанцаў, 150 з іх у Брэсцкай вобласці. Аднак еўрапейскі вопыт сведчыць, што сітуацыя можа абвастрыцца неспадзявана. В любом случае эта проблема есть, и она существует, к ней нужно быть готовой. И Беларусь, конечно, стремится и совершенствовать свое законодательство в этой сфере, чтобы наше миграционное законодательство, с одной стороны, было гуманно и проявляло и милосердие, и гуманизм, но в то же время и защищало интересы страны, государственную безопасность. Гэтым разам спадар Бушардзі сустрэўся з прадстаўнікамі рэгіянальных СМІ, каб засяродзіць іх увагу на актуальнай праблеме, якая не так часта закранаецца журналістамі. Гэта кампанія па барацьбе з такой з'явай, як адсутнасць грамадзянства. І мы заахвочваем Беларусь падпісаць адпаведную канвенцыю ААН. І ў межах кампаніі мы праводзім сустрэчы са студэнтамі, з грамадзянскай супольнасцю, таксама з журналістамі, каб расказаць, што такое безграмадзянства, і каб яны ў сваю чаргу маглі інфармаваць людзей аб гэтай праблеме. Сустрэчы праводзяцца ў межах кампаніі «I belong» або «Я належу». Яе галоўная мэта – канчатковае вырашэнне праблемы безграмадзянства. У Беларусі каля 6000 чалавек жыве без пашпартоў. Я мяркую, што гэта праблема. Важна палепшыць сітуацыю, бо гэтыя людзі без дакументаў знаходзяцца ў цяжкім становішчы і не маюць грамадзянскіх правоў. Таму для іх вельмі важна атрымаць грамадзянства. Людзі без грамадзянства часта сутыкаюцца з юрыдычнымі складанасцямі. Не заўсёды могуць уладкавацца на працу або атрымаць пенсію ці сацыяльную дапамогу. І адзін з першых крокаў да вырашэння праблемы – інфармаванне аб ёй шырокай грамадскасці. Валентин Бойко, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».